Дэнамінацыя афіцыйнай грашовай адзінкі адбудзецца ў краіне 1 ліпеня. Гэта адна з галоўных падзей сёлета для беларусаў. Як вядома, ад старых сумаў трэба будзе адкінуць 4 нулі, і ў грашовым ужытку будуць не толькі новыя банкноты, але і манеты. Як ідзе падрыхтоўка да дэнамінацыі, пра гэта расказаў у інтэрв'ю тэлерадыёкампаніі «Магілёў» намеснік начальніка галоўнага ўправлення Нацыянальнага банка Рэспублікі Беларусь па Магілёўскай вобласці Вадзім Кавецкі. Ён, у прыватнасці, расказаў, як будзе працаваць тэрмінальнае абсталяванне і банкаматы ад пачатку наступнага месяца. С 1 июля банкам рекомендовано осуществлять загрузку своих банкоматов максимально уже банкнотами нового образца. И в первую очередь обязательно должны быть загружены, согласно нашим рекомендациям, банкноты достоинством 5 рублей, дальше 10, 20, 50 и 100. Банкнот достоинством 200 и 500 рублей в банкоматах не будет. Также банкоматы не будут выдавать монеты.